Так, вітаю. Зараз хвилинку. Не хочу. Хвилиночку. Ось так. Зараз приберемо трошки. Всілякі проводи, всіляку непригожість. Ну і камерку заодно поставимо, як потрібно. Пробачте, будь ласка, стільки новинок, що я просто не поспіваю всього робити. Так, зараз ще поглядимо паралельно ці фоні ми з вами. Так, прибираємо фон, працюємо, включаю, вмикаю чат і глядимо, що у нас сьогодні відбувається. Вітаюся. Приємно вас бачити. Сподіваюся, у мене тут усе з звуком нормально. Напишіть, будь ласка, у чаті, я вас зараз бачу. Вітаю. Зараз привітаюся, зараз відлажу собі усього це пригоже. Тому що бігом. І трошки у мене тут халтура. Пробачте. Так, себе бачу, новини бачу, вас бачу. Чудово. Можна працювати. Зараз зробимо собі зручно. Так, камерка трошки ще, ніж ти на ноутбуці. Не вельми добре лежить. Ну ладно, от і таке. Вітаю! Готова працювати. День сонця, вітаю. Дякую щиро за допомогу. Ромул, вітаннячка моє, щиро вітаю. Андрій Біченко, вітаю. Слава Україні, героям слава. Живе моя синявока. Зріл Саша, вітаннячка. Ейнштейн, вітаю. Карфаген повинен бути розбураний, відовочно. Сьогодні будуть про Карфаген так само новини. Нарліол, вітаю, дороженькі, вітаю. І пані Галина Бабашкова, вітаю вас, вітанечка. Дякую, сябри, що чекали, пробачте, що затрималася. Прошу моїх модераторів написати, як гук, як відео, як що. Молодий міліціянт помер, на оці хвороб не було. І раптом здох, пише. Да, Нарліол, сочить за новинами, це чудовно. Юра Ладушка, вітаю. Вітаю, сябри. Так, трошки збираємося, розповсюджуємо стрімчик. Одразу кажу, запасайтеся попкорном, тому що сьогодні вельми шмат новинок, сьогодні буде вельми горячо. Шмат усілякого роду відео, всякої фігні. Зараз я ще, мабуть, вам додам трошки світу, тому що я гляжу, що мені не хапає світу. Зараз дадим вам світу. До речі, світа так само сьогодні буде, так що готуємося до того, що буде шмат цікаво, все нормально пишуть мені мої модератори, це чудовно, що все нарешті нормально з першого разу, тому що зазвичай так не буває, тому що ви на каналі, нагадую, Хелен Мінська, де завсюди є некие затики і проблеми з трансляціями. Але сподіваюся, хутко зі слов В'ячеслава Сікорина, якого протягують мені писати різного характеру компромати, але я не ведуся і настоюю на тим, що ті обвинувачення, які були накеровані у його бок, вони не дійсні, тому що, я ще раз кажу, близько знайомі, не завсюди у нас усе ровно було, так само трошки сварилися, але ті, хто мене глядить, ті, хто дякую з довіром ставиться, кляласка такого характеру питання або повідомлення, мені можна не присилати, тому що я чудовно ведаю, з ким сябрую, і сьогодні будуть кіберпартизани, у тим ліку з імі сябрую, тобто я завсюди вибираю правильних пацанов, щоб ви розуміли. Віталій Воробйов, вітанечка, дякую. Дякую, Ромула, супер, дякую. Ось така відзнака усіх добрих блогерів, ну таких блогерів, 10-10 пишуть, у Хелен Мінська, нормально, все добре. Супер, дякую. Так, трохи світу я ще дати, світу, і світа сьогодні буде, і Хелен сьогодні буде все сьогодні буде чудовно.
Прабачце, калі ласка, просто ёсць праблема ОБС ў тым, што неабходна праганяць відэа, а відэа сёння шмат, і я пакуль іх усе прагнала, дык у мяне часу гэта заняла больш за гадзіну, праганяла тыя відэа, якія я вам падрыхтавала на сёння, і упэўнена, ўсё роўна нешта да будзе падгальмоўваць. Подивлюся у запису, бо ми дарую один стрім, а я там самий-самий. Добре, Рамул, дякую у будь-якому випадку. Артем Румянцев, вітанечко, сонечко. У будь-якому випадку я ведаю, що ви і коментар покинете під відео, конечно, і подобайку поставите, і розповсюдите стрім, тому що сьогодні буде вельми все важливо і терміново, але почнемо з приємних новинок, почнемо з приємних штук. Артем сардечки мне присылає, дякую щиро. Так, я вимикаю трансляцію у своєму телефоні, буду вже працювати з ОБС-кою з вами. Бачу повідомлення. Давайте з приємних новинок, конечно, послухаю разом з вами наших цудовних бабулечок, наших красунечок, які підрихтували цудовний, на мой погляд, роличок. Зараз я вам його вмикну. Зараз я ще трошку поставлю собі те, що потрібно поставити. Ось, бабулі наші повідомляють про те, що вони не збираються спинятися, що вони будуть далі вести свою боротьбу, як і ми. Раднюлі, як день варення пройшов. Зараз розповіду, звісно. Нагадайте мне, потому что зараз мы будем наших цудовных бабулечек глядеть. Одиное, что я, сябры, не поспела вам альтернативных бабулек загрузить, на жаль, и зараз уже не буду гэтага рабіць, потому что нема часу, и, шчыра кажу, беларускія поведомления мне найважливейшие за российские, тому бабулек завтра вам поставлю, разом посмеемся. Зараз с задовольнением глядим наших бабулечек. Ну, вось такія нашыя красунечкі, яны запісалі гэты ролічак у падтрымку таварыства беларускай мовы, таму што
ну, відавочна, що злочинний вусата-дупати сіняпалий режим спробує нас знищити, але ось на питанні, ці користається білоруська мова популярністю серед білоруськомовного населення і російськомовного населення. Вось мой адказ вам. Вось такого характеру ролики з'являюцца ўсё часцей, і папулярызацыя беларускай мовы, на мой погляд, набірае абароты, што мне асабіста прыемна, таму што гэта вельмі важлівая тэма, і тое, што ну, відавочна, што са мной зараз размаўляюць у першую чаргу беларускай мовай. У нас ёсць дасягненні ў гэтым пытанні, таму што там, дзе не з'яўлялась бы Хеленмінская, як сведчаць некаторыя чаты, пачынаецца вось гэтая беларускамоўная гісторыя, што мне асабіста падабаецца, то бок я асацыююся лямпачкі, калі будуць працаваць, не сёння лямпачкі будуць працаваць, таму што хтосьці з халтуры зноўку не перамкнуў свае, скажем так, ну, гэтыя розеткі, ўсё гэтыя штукі. Заўтра, мабыць, зраблю. Вось, таму вось гэтая вся беларуская гісторыя, на мой погляд, яна цудоўная, і, канешне, тут можна бясконца крытыкаваць беларусаў за тое, што яны не карыстаюцца беларускай мовай, але, як паказвае практыка, вось гэта еднасць нацыі, яна першае, што робіць, гэта павяртае нас да каранёў, да нашай гісторыі. Бачыце, чытаць Караткевіча пачынаюць, Максіма Богдановича, я нагадаю, ім пагоня яму належыць, якім мы зараз насалоджваемся ў нашым атачэнні. Таму крок за крокам мы ідзем да вось той нашай нацыянальнай адзнакі, самаідэнтыфікацыі. Часто мне задаюць пытанне: Хелен, што рабіць? Як мы пераможам? Паслухайце, ваша перамога, шчыра кажу, беларусы, хто мяне пачуе, ваша перамога пачынаецца ў вас у саміх. Як толькі вы перамаглі расійскую мову беларускай, як толькі вы культурныя адзнакі перамаглі ў сабе з расійскіх на беларускія, то бок вы там не папулярызуеце сярод сваіх унукаў Пушкіна, там усіх гэтых, да, расіяцкіх пісьменнікаў. А калі вы распавядаеце пра нашых беларускіх, калі вы распавядаеце гісторыю Францішака Скарыны, як ён стаў першадруковец у Беларусі, слухайце, гэта важлівая гісторыя. Вось гэта ўсё пачынаецца тут, унутры, з цябе. Усё рэшта прыйдзе з часам. Вось гэтая самаідэнтыфікацыя, пра якую я гутару пастаянна. Учора пан Васіль нават мяне назваў прапагандысткай беларускай мовы, што мне асабіста прыемна, безумоўна. Таму, сябры, пачынаем з сябе, а крок за крокам гэта, паверце мне, распаўсюдзіцца вакол вашага атачэння, і я зноўку з'яўляюся тым яскравым прыкладам, як гэта працуе, таму што калі вы выпадкова заскочыце ў любы стрым, дзе з'яўляюся я, вы пабачыце, што чат неяк пачынае квітнець і стае абсалютна такім беларускамоўным, і все вітаюць Хеленмінскую. Таму гэта класна, на мой погляд. Калі я змяніла меркаванне да мовы хаця б у аднаго чалавека, гэта ўжо лайкос, а я бачу зараз у атачэнні сваем сотні людзей. Таму пачынаем з сябе. Перамога прыйдзе ў той час, калі вы пераможаце ў сабе, паверце мне. Так, Нарыль Ол піша: разумеюць усе. Цудоўна. Правільна, на каляды ўключыў. Так, добра. Так, дзень народзінаў. Ну, відавочна, што я не адзначала гэтую дату, хаця мне пісалі, што неабходна выйсці ў стрым, усім распавесці, што ў мяне свята. Не, гэта была маленечкая такая сустрэча з сям'ёй. Я зараз даволі такі далёка ад іх знаходжуся, і вось гэтыя сустрэчы, яны для мяне яскравыя. І спойлерну зараз, так, выпадкова всім тыніяцам вітанне, вітаю Васыль Касакач, у мяне для вас прыемная навіна, дарэчы. У мяне ёсць некаторыя праблемы з маім каханічкам, мы бачымся даволі такі рэдка, але метка, і вось ён знайшоў час прыехаць мяне прывітаць. Гэта вось
тыя хвіліначкі абсалютнага шчасця. І калі мы ўжо сядзелі за нашым святковым сталом, я зазначыла, што, напэўна, ў гэтым годзе я самы шчаслівы чалавек, таму што побач са мной мае здаровыя дзеткі. Накануне таксама я прайшла, скажем так, абстежванне некаторае, таму што былі адзнакі таго, што я, напэўна, захварэла вельмі моцна, але вось накануне свайго дня народзіны я схадзіла, пераверылася, і мне далі вось такі паперкі, што я здарова абсалютна, мне сказалі, што я магу ў космас ляцець. Вось таму у свае 38 я не баюсь казаць, колькі мне год, таму што я ўвогуле не выглядаю на 38, што мяне супакойвае. Толькі пашпарт сведчыць пра тое, што я 83-го года для народжання пры Андропаве нарадзілася. Вось, дзеткі мае са мной, каханне ў сэрцы ёсць, і яно ёсць і фізічна, і духоўна, што называецца, што мяне супакойвае. Моя родная сям'я побач са мной, моя матуля не хварэе, яна здаровенькая, з ёй усё добра. Мае брацікі таксама жывы, здаровы, таму шчыра кажу, вось 38 я адзначыла абсалютна шчаслівым чалавекам. Здаровы, закаханай, з сям'ёй. Вось таму класна, ўсё класна. Дзякуй. Ну і мяне прывіталі не так даўно на маіх сяброўскіх чатах, стрымах, таму ўсё добра. Так, з вами. Дзякуй за віншаванне, сябры. Я не люблю днюхі, я не адзначаю іх зазвычай, але вось мой, як гэта модна зараз казаць, МЧ вырашыў, што трошкі пашаліць усё ж такі неабходна, і зладзіў цудоўны стол, на мой погляд. Было вельмі смачна. Асабіста смачна тое, што я нічога не гатавала, увогуле палец а палец не ударыла, то бок я толькі назірала, як усё гэта ператвараецца з нейкай шалёнай колькасці прадуктаў у нейкія смачныя рэчы. Усё адно цябе хочацца бараніць як дзіцяці, піша Нарліол, не ведаю, хто там. То день народження таки було, Олена, тепер можна офіційно купувати пиво. Так, Василько. Василько, я робила собі торт сама, тому що я зазвичай на наші святкові столи готую сама. Ось, і я вам адчиню зараз страшенну тайну. Хто любить рошен, калі ласка, зараз на некаторы час пакіньце стрым. Тому що дзеля таго, каб зрабіць прыгожы торт, я купила, зараз скажу, напэўна, 9 упаковак вафелек світач. І было вельмі смачна, мабыць, калісьці пакажу, што я там рабіла сябе на свята, якой торт. Ён быў з свінкамі, усё як я люблю, таму што я нарадзілася ў год ружовага парасятка, таму я іх вельмі люблю ставіць на стол. Ось, мне гэта падабаецца, такі свайго роду сцёб. Адзін, які з іх уражку ФСБ. Так. Я трошки ўжо загубіла чат, вы бяжыце, я бягу. Так, давайте да навінаў, што ў нас. Так. Кажуць, што я добра выглядаю, гэта цудоўна. На 38, калі не выглядаю, гэта клас. Значыцца, у мяне добрая генетыка, моя мама таксама не выглядае на свой узрост, таму мне падаецца, што я яшчэ доўга буду насіць з сабой пашпарт, каб набыць некаторыя тавары, якія забаронена прадаваць непаўналетнім. Так, трошку света дамо, тому што я бачу, што трошку неяк не хапае, нейкае цёмненькае. Так, поехали. Наши беларускія навіны сведчаць пра тое, што нейкі алярм цудоўны адбываецца ў свеце, таму што і сацдэмы нямецкія сказалі, што ў Беларусі алярм, і Польшча там троху падказвае, што нешта не тое адбываецца, што павінна адбывацца. Брытанцы, то бок мы ў свеце даволі такі вядомыя, і зараз будзем глядзець разнага характару звароты. І зараз пачнем з польскага боку, за што я
выказваю ім салідарнасць за тое, што яны не павяліся на правакацыі, усю гэту мігрантскую турыстычную праблему скінулі обратно, що називається, як пінг-понг да лопати пачвары, і ён зараз, шчыра кажу, не ведаю, що з імі рабіць, тому що додому яны не збіраюцца павяртацца, відавочна, ім там няма чаго рабіць. Вось, а трымаць іх у Беларусі даволі такі, ведаеце, такая складаная сітуэйшн, таму што гэта не танна, гэта дорага, і зараз Чырвоны крыж выгартаецца наізнанку, ходзіць з працягнутай рукой па ўсім свеце і кажа: слухайце, у нас тут у саміх жраць, умоўна кажучы, няма чаго, таму што беларуская эканоміка стагніруе просто шалёнымі тэмпамі. Вось, а тут яшчэ турысты, якіх яны навезлі, і што з імі рабіць, халера іх ведае. Таму вось Чырвоны крыж ходзіць і патрабуе нейкіх грошаў. У той жа час прэзідэнт Польшчы Анджэй Дуда выступіў з моцнай прамовай пра Беларусь на саміце дэмакраты, які ініцыяваў прэзідэнт Джо Байден, прэзідэнт США, вы памятаеце. Вось, зараз я хацела бы прадэманстраваць зварот Анджэя Дуды да беларускага народу, таму што ён даволі такі кранальны, на мой погляд. Я з задавальненнем праслухала польскую мову, і, о боже, я яшчэ одну мову, напэўна, буду ведаць, таму што з польскім бокам даволі такі у нас цесныя стасункі, і шчыра кажу, вось сёння будзе расшыфроўка Ryanair, там кажуць па-польску, але пані Хелен чамусьці ўсё разумее, такі славянская мова дае пра сябе ведаць. Давайте паслухаем Анджэя Дуду, што ён сказаў беларускаму нараду. Panie prezydencie, szanowni państwo, głowy państw i szefowie rządów, współliderzy demokratycznego świata. Pozwólcie, że podzielę się osobistą refleksją. 31 lat temu po raz pierwszy głosowałem w wolnych wyborach i po raz pierwszy w historii Polski po II wojnie światowej moje pokolenie mogło demokratycznie wybrać prezydenta. Rok temu, jako drugi prezydent w naszej historii, zdobyłem reelekcję. Stało się to przy rekordowej frekwencji i po bardzo wyrównanej walce z moim oponentem Rafałem Trzaskowskim, obecnym prezydentem Warszawy. Gdybym stanął przed wami jeszcze kilkanaście miesięcy temu, opowiedziałbym zapewne, jak wielu z was, o własnym kraju, Polsce, która wielokrotnie za demokrację przelewać musiała krew. Prawdopodobnie mówiłbym też o priorytetach naszej generacji liderów świata i o naszym wielkim zadaniu, a jest nim w mojej ocenie przezwyciężenie polaryzacji, która w świecie po pandemii niestety przybiera na sile. W skali, której dotychczas nie znamy i niemal we wszystkich krajach. Mój kraj też nie jest tu wyjątkiem. Mówiłbym zapewne, że demokracja musi wrócić do korzeni. Debata znów musi być debatą, a nie wezwaniem do cenzurowania oponentów. Walka polityczna nie może być dehumanizowaniem przeciwnika, bo przeciwnik to po prostu człowiek, który z różnych przyczyn ma inne poglądy niż my. W międzyczasie stało się jednak coś, co zmieniło moje spojrzenie na debatę o demokracji. 4 tygodnie po mojej reelekcji, gdy ponad 20 milionów moich rodaków, Polek i Polaków, skorzystało z prawa głosu, nasi sąsiedzi, Białorusinki i Białorusini, zostali ponownie i w najbardziej brutalny sposób tego prawa pozbawieni. A Białoruś leży 180 km od Warszawy. Tam jest granica demokracji, a może nawet więcej. To przepaść pomiędzy demokracją a jej brakiem. Na Białorusi nie ma dyskusji o systemie wyborczym, o polaryzacji, o mniejszościach i o ideologiach. To luksus nas, ludzi Zachodu. Tam troską jest, jak wyciągnąć z więzień 900 osób, których jedyną winą było pragnienie wolnych wyborów. I jak odsunąć od władzy rządzącego od 27 lat dyktatora, który łamiąc wszelkie cywilizowane zasady sfałszował głosowanie i spacyfikował protesty. Dlaczego mówię o Białorusi? Bo Polska wdzięczna opatrzności za naszą wywalczoną w latach 80. wolność wzięła na siebie przed laty zobowiązanie być wsparciem dla demokracji w Europie Wschodniej. To piękne zadanie, ale ma ono swoje konsekwencje. Jesteśmy przez to na celowniku propagandy Kremla, a od niedawna płacimy cenę w postaci operacji hybrydowej na naszej granicy, którą wywołał dyktator Aleksander Łukaszenka. Byłem proszony
o zobowiązania. Więc składam solenną deklarację naszym białoruskim braciom i chcę, by usłyszano ją wszędzie na wschód od Polski. Polska pozostanie promotorem demokracji, bo uważam, że moja urodzona w 1995 roku córka, która nie żyła ani sekundy w dyktaturze, i jej białoruska rówieśniczka, która nigdy nie widziała wolnych wyborów, to dwie równe sobie osoby o takich samych prawach. Deklaruję, jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej, że Białorusinki i Białorusini, których 180 000 znalazło pracę lub schronienie w Polsce, będą traktowani przez nas jak bracia i jak najmilsi goście. Oświadczam, że Polska jest świadoma, że wspieranie demokracji ma swoją cenę, choćby tę cenę, którą płaci dziś, gdy nasza Straż Graniczna, policja i wojsko strzegą wschodniej granicy Unii Europejskiej przed zemstą dyktatora, przed tyranią i pogardą dla człowieka. Mówię to nie tylko jako prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Mówię to jako Andrzej Duda, który w 2025 roku skończy swoją prezydenturę i odda władzę demokratycznie wybranemu następcy lub następczyni. A potem z dumą na powrót stanie się zwykłym obywatelem, po prostu wyborcą. I wierzę, że Białorusini i Białorusinki zobaczą kiedyś tę samą demokratyczną normalność. Taką, w której prezydenci się zmieniają, a pozostają oni, wolni obywatele, wolni i swobodni wyborcy. Apeluję do wszystkich z Państwa o solidarność w tej sprawie. Apeluję o solidarność z Białorusią. Dziś to jedno z najważniejszych wyzwań demokratycznego świata. Вось так звярнуўся Анджэй Дуда да нашых беларусаў з натхненнем, на мой погляд, таму што вельмі важліва адчуваць падтрымку нашых міжнародных партнёраў, можна сказаць, камунікаваць з імі, датрымлівацца тых поглядаў, якія яны дэманструюць у сваіх краінах. І, безумоўна, у працы наша мы кіруемся ў першую чаргу перайманнем досведу ў краінаў, у якіх мы знаходзімся. Літаральна учора я казала пра тое, што беларусы, якія павінны павярнуцца дадому, беларусы, якія будуць будаваць новую Беларусь, яны прыедуць з еўрапейскім досведам, з тымі каштоўнасцямі, якія мы набылі падчас, калі вымушаны былі пакінуць наш дом. І такім чынам мне падаецца, што вось гэтыя галоўныя пастулаты, каштоўнасці, якія мы атрымліваем зараз, тыя каштоўнасці, на якія мы арыентуемся зараз, яны патрапяць у Беларусь, і мы больш ніколі не пабачым дыктатуру ў нашай краіне. Таму вайна трывае, яна інфармацыйная, яна фізічная, і, канешне, тут пытанне не можа стаяць, што мы прабачым Крэмль, усе тыя злачынствы, якія чынілі яны ўвесь гэты час супраць беларускага народу. Таму у разгляданні пытанняў санкцыяў мне вельмі важліва ведаць, што пакаранне набылі не выключна беларускія злачынцы, але тыя злачынцы, якія фінансавалі гэты рэжым. Астатняя размова Джозефа Байдена з Хуйлом сведчыць пра тое, што даволі такі складаныя адносіны зараз у Еўрасаюзе і Амерыцы з Расійскай Федэрацыяй, таму, на мой погляд, санкцыі павінны быць імгненнымі і проста шакуючымі адначасова. То бок немагчыма задабрываць гэтых тыранаў, дыктатараў, забойцаў нейкімі цукеркамі. Гэта немагчыма. Тым больш мы ніколі не пераможам, напэўна, гэтай кветачнай гісторыі. Кажу напэўна, таму што кветка наша сёння выступала на адным з сусветных, я не ведаю, гэта саміт быў, напэўна, саміт арганізаваны ЗША. Вось, і я вельмі спадзяюся, што уся гэтая гісторыя беларуска-расейская, яна хутка скончыцца іменна праз моцны санкцыйны ціск, і я яшчэ раз падкрэсліваю, санкцыі павінны распаўсюджвацца не выключна на Беларусь, якая з'яўляецца на сённяшні дзень у выглядзе Лукашэнкі і асацыяцыя з Беларусю
такой краіны марыянетачнай. Мы хацім адарвацца ад гэтага, і крэмлідзі таксама павінны быць пакараныя за тое, што яны робяць у нашай краіне. Я глядзела сёння відэа, я не ставіла яго ў стрым, але гэта відэа судмедэкспертка давала інтэрв'ю, і яна распавядала, што адбывалася падчас пратэстаў на Крэсціна, пра тыя злачынствы, якія былі, і шчыра кажу, калі праводзіш паралелі з краінай-агрэсарам, ты разумееш, што яны прыклалі такі свае рукі да беларускай гісторыі. Таму яшчэ раз цісну на тое, што санкцыі ў Беларусі не могуць быць без санкцыяў на Расію. Гэта супярэчыць дэмакратычным інстытутам. Таму што як і тэрарыст, тэрарыстычнае фінансаванне тых, хто гэтым займаецца, павінна карацца. У гарадзенскі гарнізон паступіла партыя расійскіх БТРаў, эшелон з БТРаў 82А прыехаў у Беларусь з расійскага Арзамасу. Таксама на ўзброенне адной з асобных механізаваных брыгадаў паступілі камандзірскія машыны БТР-80К і бранявыя медыцынскія БММ, і гэта паведамляе Міністэрства абароны Рэспублікі Беларусь. То бок не інвестыцыі, а зброя. Вітаю Тацяна вітаю Раймунда, вітаю вас. Мяккую санкцыю Байден уведзе самыя моцныя, але для США галоўны вораг кітаянцы. Hey everyone, піша Містик, вітаю. Кітай так створює купа праблемаў, таму што, давайте аб'ектыўна, там таксама далёка не дэмакратыя. І да дэмакратычных інстытутаў Кітаю яшчэ да луны пешкі. Таму мне падаецца, што вось гэтыя дзве такія моцныя, я не ведаю, як гэта назваць, анказахворванні на адным целе зямлі. Гэта Кітай, Рашка. Так. Гэта ў рамках геапалітычных падзеяў павінна, канешне. Вы ведаеце, што Беларуся у тым ліку карыстаецца кітарублікамі, можна так сказаць, і вельмі паспяхова. Адзінае, што адкаціла такая дзяржава, як Кітай, свае інвестыцыі за рахунак таго, што адбываецца ў Беларусі, але давайте будзем шчырымі, беларускі рынок не самы вялікі для Кітаю. Таму кітайцы так, яны вельмі зараз шаляць на Расіі. Там расіянцы ўжо трохі пастогваюць, што, о боже, а чаго гэта кітайцы вырубаюць наш лес? Дык вас здалі даўно, прадалі. Чаго вы дзівуецеся? Зараз я хацела бы включыць вам... Так, а дзе включыць? Прабачце, зараз я дадам гэтае відэо, нешта я прапусціла. Дом. Зараз хвіліночку, я дадам гэтае відэо. Так. Зараз хацела бы вам включыць адно відэа, якое у мяне, прыватна у мяне, выклікала такое падвоенае меркаванне, і давайте мы абмяркуем яго пасля таго, як паглядзім. Витольд Ашурок, общественный и экологический активист, возраст 50 лет. Первый раз был задержан 9 августа и приговорен к 20 суткам ареста. 19 сентября был задержан и обвинен по 2 статьям Уголовного кодекса. Был приговорен к 5 годам заключения. 21 мая 2021 умер вследствие нечеловеческих условий содержания в карцере колонии номер 17 в Шклове. Официальная причина смерти – остановка сердца. Но родным тело Витольда Ашурка было передано с забинтованной головой. Моя любимая мама, получил вчера перед отбоем твое письмо
и долго читал и перечитывал его. Оно маленькое, всего несколько слов, но такое эмоциональное и пронзительное, что аж сердце сжимается. Я тоже скучаю по тебе, мама. Те люди, что говорят, мол, взрослым не нужна мама, ошибаются. Я помню все, как ты одна растила нас с Андреем, как тебе хотелось, чтобы мы выросли порядочными людьми. И сейчас мне очень важно, чтобы ты была здоровенькой и радовалась за своих детей и внуков. А оно так и получилось. Ты хорошо воспитал нас с Андреем. Никто не будет пороть тебе глаза, что твои сыновья воры или аферисты. Наоборот, меня посадили именно потому, что я говорил правду и призвал не мириться с жуликами. Если бы я, мама, не возглавил нашу революцию в Лиде, то, наверное, я сам себя не уважал бы. А если ты уже сам себя не уважаешь, то стоит ли ждать уважения от других людей? Если бы на 135 тысяч людей Литчина у нас не нашлось хотя бы одного, кто взял бы на себя ответственность поднять восстание за правду, то кто тогда будет нас, белорусов, уважать? Мама, люди уважают меня. Ты воспитала меня правильно. К счастью, у нас прекрасные люди, и они меня поддержали всей душой. А теперь, когда я временно попал в тюрьму, люди еще больше поддерживают меня, присылают письма и открытки, передают передачи, пересылают деньги, выписывают мне газеты и молятся по всей Беларуси в церквях и костелах. Писем столько, что я чуть успеваю отвечать. Я даже пока что приостановил изучение английского языка, чтобы было больше времени отвечать на письма. Пишут из Березовки и Лиды, Гродно и Минска, Бреста и Витебска, Могилева и Гомеля. Пишут из Британии наши белорусы, уехавшие за границу, но переживающие за свое отечество. Пишут белорусы из Бельгии, Финляндии, США и даже белорусы Бразилии. Вчера за один вечер мне пришло 17 писем, идут телеграммы со словами поддержки. Весь мир гордится и поддерживает нас. Мне пишут белорусские ксензы из Минска и Витебска, чтобы поздравить с Пасхой и выразить слова поддержки и восхищения тем, что мы не миримся с неправдой. Мама, люди уважают меня. Ты воспитала меня правильно. Уверен, что тебе говорят на улицах в Березовке часто эти слова. Помни, мама, что я обязательно вернусь домой. Держись, мама. Верь, что 5 лет я сидеть не буду. Идут перемены, и они принесут мне свободу и встречу с тобой. Помни, мама, что я обязательно вернусь домой. Крепко тебя обнимаю. Твой сын Витольд. Щиро кажу, я доўга лічыла, не лічыла, меркавала, не меркавала включаць гэта відэа вам або не, таму што вось так выглядаюць расіянцы. Кароткая сводка. Расія. Краіна-агрэсар супраць Украіны. Артыкул. Удзел у спробах легалізацыі анексіі Аўтаномнай Рэспублікі Крым. Дата нараджэння. 08.07.1950 года. Место нараджения – город Санкт-Петербург. Сводка. Советский и российский актер театра и кино, кіраўнік Московского театра Сатырыкон. Крыніца. 14.08.2014 года. Падчас поездки ў Крым прэзідэнт наведаў дом-музей А.П. Чехова. У музеі адбылася сустрэча у Пуціна з дзеячамі культуры. Сустрэча была прысвечана пытанням інтэграцыі Рэспублікі Крым у культурную прастору Расійскай Федэрацыі. Сярод запрошаных быў Константин Райкін. Цяпер у мяне узнікае пытанне: а ці чытаў Константин Райкін лісты закатаваных крымскіх татар? Ці ліў ён так слёзы за тых загінутых
да каго кранулася рука краіны-агрэсара і тых, хто забіў караных грамадзян Крыма. Ці страждае Константин Райкін ад таго, што яго краіна именно зараз, у гэтую хвіліну, вядзе агрэсіўную вайну супраць жыхароў Украіны? Ці рыдаў на магілах сваіх грамадзянаў вось так Константин Райкін? Лицемерства вышэйшай ступені. Я звяртаюся да расіянцаў, якія лічаць, што яны маюць права зачытваць лісты беларускіх вязняў. У вас маральнага права такога няма. Вы самі злачынцы. Вы забойцы. Гэта вашымі рукамі забілі Вітольда Ашурака. Гэта праз фінансаванне вашай краіны мы зараз маем такую страшную ситуацию у турмах. Гэта вы виноваты у тым, что вы только что зачитали. Лицемерство высшей ступени. Я полічыла необходным вось гэты диссонанс у голове разместить на своем канале и выказать свое меркаванне. Я не лічу, что Константину Райкину можно зачитывать такие листы и публиковать. Спачуцця яму мне няма. Гэты матэрыял я размясціла на сваёй старонке выключна дзеля таго, каб у чарговы раз згадаць героя Беларусі Вітольда Ашурака. Раймонда піша: Хелен забалтаць намагаюцца падласціцца, як бы сябры братушкі. Именно так, Раймонд. Вось калі Райкіна з пакаяннем выключыць з базы міратворац, тады мы, мабыць, пачнем з імі гутарыць. А пакуль я ставлю аграменны дызлайк. Гэта урывак з фільму «Галасы новай Беларусі». Дык вось голас Константина Райкіна гэта не голас новай Беларусі, таму што ён з'яўляецца грамадзянінам краіны-агрэсара. Таму што ён з'яўляецца агрэсарам, роўна праз той артыкул, якой я толькі што зачытала з украінскай базы міратворац. Алена, ну чаго ты, ён жа плача, увогуле хай ідзе з гаю з сваімі слязамі. Так, іменно таму, я ж кажу, лицемерство, гэта настолькі брахлівыя слёзы. Я калі пераглядала гэта ўсё, не кранайцеся сваімі смярдзючымі рукамі беларускай гісторыі. Ёсць каму нашых герояў зачытваць лісты. Не чапляйце гэта сваім смярдзючым целам. Нам непрыемна. Мне прыватна брыдка. Іх ненавіжу. Усім сэрцам ненавіжу. Давайте беларускія навіны, павязаныя з федерастамі. Усе беларускія банкі падключыліся да расійскага аналогу SWIFT. Сістэмы перадачы фінансавых паведамленняў ЦБ Расіі. Пра гэта паведамляе крыніца Rain.ru, і як яны ж паведамляюць, гэта з'яўляюцца інтэграцыйнай сістэмай перадачы фінансавых паведамленняў, разлікаў, і гэта адна з 28 інтэграцыйных мапаў. Я віншую, таму што калі на Расіі адключаць SWIFT, не трэба замарочвацца, якія санкцыі яшчэ накладаць на беларускія ўлады, каб адрубіць ім міжнародныя разлікі. Гэта ўсё ўжо зроблена, яны акумулююць зараз адзіную базу і зручна будзе ўводзіць санкцыі. У той жа час, згодна з экспартным графікам, пастаўкі з Беларусі ў Нямецчыны праз дружбу ў снежні павінны скласці 150 тысяч тоннаў. Аднак агенцтва Інтэрфаксу са спасылкай на расійскую статыстыку паведамляе, што Беларусь з пачатку месяца не пастаўляе нафту ў Нямецчыну праз трубаправод «Дружба». Вось такія нагібальныя сяброўскія адносіны.
Норльол пише, мне не просто бридкі. Ну, про що мова йде? У той же час давайте звернемся до статистики команды Бора. Я нагадаю, что тривають протесты, мы падтрымліваем страйк, мы закликаем заставаться дома, тому что больш небяспечная ситуація, як зараз у Беларусі, на мой прыватны погляд, ужо не трапіцца. Ковідная гісторыя косіць тотальна, масавыя звальненні на прадпрыемствах, масавыя рэпрэсіі на прадпрыемствах, лепей застацца зараз дома. Ну і Бор паведамляе, на 39-й дзень забастоўкі колькасць непрацуючага насельніцтва складае каля 800 тысяч з 4,2 мільёнаў працаздольнага населення. Гэта зняволеныя, якія пашлі ў адпачынак, захварэлыя каранавірусам, якія выйшлі ў страйк, і людзі, якія загінулі ад ковіду. На Жабінкаўскім цукровым камбінаце, нагадваю, гэта адзін з найбуйнейшых камбінатаў Беларусі, трапіўшы у велічэзны карупцыйны скандал з цукрам. Там звольнена 30 высокакваліфікованых спецыялістаў, таксама ідуць звальненні на ААТ Беларуськалі, і ў спісах, па інфармацыі прэс-службы Бора, каля 2000 супрацоўнікаў. На МТЗ добросумленным работникам выплацяць прэмію ў памеры 100 рублёў. 100 рублёў гэта прыблізна, ну, па курсе 25, давайте лічыць, там колькі, 20-40 даляраў. 50 сертыфікатам і яшчэ 50 на карту, то бок агулам гэта прыблізна 80 даляраў. Сертыфікаты, напэўна, на беларускія крамы, якія зараз таксама трапляюць пад санкцыі, таму што ёсць ужо перабоі з харчаваннем, вядомыя. Гэта зараз набірае абароты фруктовая гісторыя, таму што фруктаў у Беларусі, як паведамілі, стае ўсё менш і менш, і я гэта ведаю дакладна з такой крыніцы, калі санкцыйная ўся гэта гісторыя зараз пачынае адабражацца ў крамах Беларусі, але, ну, хацелася бы супакоіць некаторых, таму што гэта выключна пачатак. За апошнія 2 месяцы больш за дзесятка прадпрыемстваў у Беларусі прызнаныя банкрутамі. Ну, гэта ідзе мова выключна пра прадпрыемствы, а ёсць яшчэ такая стацця прыбутку, як прыватныя прадпрымальнікі. Мне бы вельмі хацелася даведацца афіцыйную статыстыку па прыватніках, якія засталіся ў Беларусі. Таксама кіраўнік МВС Літвы Габрыэлюс Ландсбергіс падаў адстаўку з-за рэпутацыйнай шкоды, нанесенай дзяржаве. Міністр транспарту Літвы Маркус Скудадзіс таксама аб'явіў аб сваім сыходзе з пасады. Прэм'ер-міністр Інгрыда Шыманіте паабяцала знайсці спосаб разарваць кантракт з Беларуськалі. Я нагадаю, гэта ўсё адбылося на фоне скандалу. Падчас дзеючых санкцыяў ЗША Літва працягвае пастаўкі транзітныя Беларуськалі, і велічэзны скандал з міністэрствам эканомікі і паміж літоўскай чыгункай, і вось як паведамляюць кіраўнікі МЗС, таксама падаюць у адстаўку. 40-й дзень забастоўкі адзначыўся тым, што літоўская мытня не прапусціла груз для Белавіа з-за санкцыяў еўразвязу. Таксама за апошнія некалькі месяцаў былі спыненыя грузы для Белазу. Таксама Літва плануе весці нацыянальныя санкцыі ў дачыненні да Беларуськалі. Краіны ЕАЭС уводзяць сінхронную забарону на экспорт расійскага лесу-кругляка. Ёсць пагадненне, што Лукашенка усяляк паспрабуе заняць гэтую нішу. І кіберпартызаны падчас аперацыі «Пекла» ўзламалі ўнутрышнюю сетку Магілёў Трансмаша, яны атрымалі доступ да ўсёй інфармацыі, а таксама зашыфравалі ўнутраннюю сетку. Давайте паглядзім, як гэта адбывалася.
фашистскую гадину. Вось так, далі кіберпартизаны джазу. А сёння я атрымала, ну, такой умоўны карт-бланш на публікацыю іх відэа і фотаматэрыялаў на наш канал. Мы будем дублировать его. Я спадзяюся, у нас атрымаецца зрабіць беларускія субтитры. Ну, чаму мяркую? Я рабіла субтитры, таму ведаю, як гэта робіцца. Таму сённяшняга вечара, сённяшняга дня каналы кіберпартызанаў будуць з афіцыйнай крыніцы публікавацца таксама на маім канале з беларускамоўным дубляжом па магчымасці. І таксама мы будзем размяшчаць інфармацыю па такіх суполках, як буслы ляцяць, ДНС і, канешне, каманды супраціву. Таму гэта для мяне такая вось адзнака асабістая. Зельцер, герой, піша Нарлі Ол, так, безумоўна. Так што далучаемся да супраціву фармальна, як да суполкі. Я падтрымліваю нашых хлопцаў, звярнулася да іх, папрасіла дазволу, скажем так, бессанкцыйна выкарыстоўваць іх матэрыялы. Шчыра кажу, дамовіцца было не складана, таму што яны даволі такі добра ведаюць, чым я займаюсь, таму сённяшняга дня публікацыі будуць дублявацца на нашых каналах, але я вас папрашу, калі ласка, мы будзем указваць першыя крыніцы, гэта канал кіберпартызанаў, не паляніцеся зайсці да іх, паставіць падабайку і, канешне, пакінуць каментар і падзякаваць іх за годную працу. У дадзеным відэа кіберпартызаны заявілі аб кібератакі на камп'ютарную сетку Магілён Трансмаша. Гэта ўнутраняя сетка Магілён Трансмаша, гэта філія Маза, зашыфраваная, усе файлы, серверы і базы дадзеных больш недаступныя супрацоўнікам прадпрыемства. Бухгалтэрыя, кіраўніцтва, інжынеры сыходзяць у прымусовую забастоўку. На кампутарах і серверах размешчаны шпалеры ў памяць забітага Андрэя Зельцера. Усе базы дадзеных выпампанавыя і будуць прааналізаваны на наяўнасць парушэнняў. У доказ прымацоўваем скрыны з дамен контроля, так званыя сэрцы сеткі, а таксама ліст ад галоўнага інжынера, дзе ён моліць атрымаць сістэмнага адміна, але так і не атрымаў, паведамляюць кіберпартызаны. Ключы шыфравання знаходзяцца ў нас, і мы гатовыя расшыфраваць прадпрыемства ў абмен на вызваленне 10 палітвязняў на наш выбар. Іх спіс можна атрымаць праз і яны даюць пасыланне на свой чат-бот, у якім яны чакаюць зваротную сувязь. Аўтуковіч герой, піша Нарлі Ол. Так, часцей і часцей згадвайце іх імёны і падтрымлівайце сапраўдных патрыётаў, сапраўдных тых, хто борацца, таму што, ну, сябры, аб'ектыўна мы з вамі не у ванні з ружовымі лепесткамі, ідзе вайна, вайну аб'явілі беларускаму народу, таму раздавім лукашыскую гадзіну. Ну і нагадваю, што спонсорам тэрарызму з'яўляюцца Крэмль, Дзірашка у складзе 140 мільёнаў, напэўна, таму што яны ўсё ніяк не могуць апублікаваць дадзеныя спісы па... Там яны праводзілі апытанне, колькі маскалей засталося на Расіі. Яны яшчэ не могуць падлічыць, колькі іх там насправдзе, таму федерасты ў складзе Расійскай Федэрацыі, яны з'яўляюцца тэрарыстычнай групоўкай, галавенствуе гэта ўсё хуйло, якое падтрымлівае вусатую, сінярукую, сіняпальцую, як ён там, сінепалую дупу. Таму ўсё называем сваімі імёнамі, не крыўдзімся, а працуем далей. Ну і давайце да ружовых лепесткоў у ванне. Сёння Святлана Ціхановская выступіла з прамовай на саміце за дэмакратыю, арганізаваным прэзідэнтам США Джо Байденам. Некалькі прыведзем цытат, і зараз мы паглядзім яе зварот. Напэўна, ён мог бы быць больш эмацыйны, але маем тое, што маем. Дзякуй і за гэта, што называецца. Святлана Ціхановская сказала: «Я не разумею, чым розніца паміж словам very, deeply, strongly concerned. Мы вельмі глыбака, моцна занепакоеныя.
and gravely, extremely, seriously concerned. Мы надзвычайна сур'ёзна занепакоеныя. Я да гэтага часу не магу зразумець, як адной групе галаварэзаў удаецца тэрарызаваць усю Еўропу з дапамогай захопу самалёта аб арганізацыі незаконнага ўвозу мігрантаў. Чаму гэтыя людзі да гэтага часу не сутыкнуліся з якімі-небудзь сур'ёзнымі наступствамі за сваё бесчалавечнае дзеянне? Недавно яна пачула ад аднаго міністра замежных справаў: мы зрабілі ўсё, што маглі, і нічога не спрацавала. У яго голасе чуліся расчараванне і стомленасць. На жаль, але беларусы не могуць сказаць: мы зрабілі ўсё, што маглі, і нічога не атрымалася. Мы не можам вярнуцца дадому. У нас аднялі нашу хату, і пакуль мы не вернем яго, мы не спынімся. Не чапайце, я матку. Нарулювал. Гэта, ведаеце, такі годны жарт зараз мне падаецца будзе, тому што ёсць я бацькі, я маткі. Ну, прыгожа, клас, лайкос. А мне падаецца, вось гэта сведчыць пра аднаўленне нацыі, годнасць нацыі. Я ўжо прыводзіла прыклад з Украінай, што я пачала адчуваць, што краіна выстаіць, такая краіна, як Украіна, для мяне вельмі важліва было ведаць, што гэтая краіна стрымаецца, што яны ўтрымаюць гэты жах, якой накатвае на іх у выглядзе агрэсіі расійскай. І памятаеце, украінцы прынеслі труну да амбасады расійскай, і вось у гэтую хвіліну пад проста гамерычны хохат я зразумела, што нічога не падалаюць гэтай нацыі. Калі яны у такія жудасныя хвіліны, у хвіліны, калі ідзе вайна, калі літаральна штодня гінуць іх суайчыннікі, гінуць іх грамадзяне, яны знаходзяць яшчэ ў сябе сілы неяк саркастычны. Гэта не пачуццё гумара, гэта сарказм, вось такой тролінг, што вы ўсіх не знішчыце, мы застаемся на сваіх пазіцыях, і мы годная нацыя, таму мы будзем вось праз такія месенджы даносіць сваю пазіцыю. Беларусы пачалі жартаваць, а значыць, я маю надзею, маем рацыю, і, канешне, як нашыя бабулечкі сёння засведчылі, і вось Нарлеоў жартуе, значыць, нічога не страчана. Насамрэч, мы ведзем барацьбу. Мне напісалі паведамленне, што ваша кар'ера ва ўкраіне ніяк не карыстаецца запытам, што вам там вельмі дрэнна, павяртайцеся дадому, вас тут чакаюць усе плюшкі, ўсё будзе добра. Я зараз, відавочна, трохі каверкаю паведамленне, якое я атрымала, але месендж прыблізна вось такой, што вы ва ўкраіне нікому не патрэбныя, а вось у Беларусі вас вельмі чакаюць, таму што у вас у актыве ёсць кейсы вядомых актывістаў. Дзейсна, не паверыце, у мяне кейсы вядомых актывістаў, і іменно з-за гэтага, каб не падстаўляць людзей, я не магу павярнуцца ў Беларусь, таму што тысячы людзей прайшлі праз праект, якім мы з Олексай кіруем, і дзейсна надаваць інфармацыю па гэтых людзям, гэта, мне падаецца, будзе круцей за Пратасевіча, таму я, канешне, не дам такой магчымасці беларускім тых, каго я не паважаю, атрымаць, што называецца, такого характару інфармацыі. Таму не спадзявайцеся, канешне, мова пра тое, што я за нейкія грошы, за нейкія пасады, за нейкія плюшкі магу павярнуцца ў Беларусь, сучасную Беларусь. Я гэта зраблю, калі Беларусь будзе дэмакратычнай і у якой я буду карысная, таму што я таксама прывязу з сабой такой фундамент для пабудовы дэмакратычнай інстытуцыі ў Беларусі. Таму да, сябры, смешнага шмат, але ў той жа час вось маем тое, што маем, што называецца. Так, давайте пробежимся по міжнародных навінах. Сёння таксама будзем разглядаць РНР, трошки пазней. Я хацела бы зараз агучыць, што ў свеце кажуць пра Беларусь. Але пасля таго, як мы паслухаем Святлану Ціхановскую, якая сёння прысутнічала на саміце, запачаткаваным ЗША, таму што гэта вельмі важліва.
First of all, I want to thank President Biden for organizing this gathering. President Nauseda, honorable guests of state, dear friends, let me be myself today. Allow me to say how I feel. I feel angry. Thousands of my fellow citizens are in prison because they dared to speak up against a dictator. It all started as a protest against rigged elections, but it became something much bigger. It became a struggle for dignity and justice. Belarusians had enough of the regime ruling the country for 27 years. They felt that they deserved to be respected and heard. We continue to pay a big price. 40,000 people have been detained since last year. Many suffered endless interrogations at the hands of the KGB. Many were tortured and humiliated. You could see their forced confessions posted by the regime on YouTube. Many lost their lives. More than 300,000 were forced to flee, and more than 900 have been recognized as political prisoners. Among them is my husband Sergei, who will likely to be sentenced to 15 or 20 years imprisonment next week. It's because of him I'm here today. I feel awful that my children haven't seen their father for 18 months. And some mothers will never see their children again. Like Alena Bondarenko, the mother of artist Roman Bondarenko, who was murdered by the regime. Some children will never see their fathers again. Like Nastya, daughter of Alexander Raykovsky, shot by the regime's security forces while peacefully protesting the fraudulent elections. Also, I feel confused. I don't understand what is the difference between very deeply, strongly concerned and gravely, extremely, seriously concerned. I still can't understand how the group of thugs managed to terrorize the whole of Europe with flight hijacking or migrant smuggling. How come these thugs still haven't faced any significant consequences for their outrageous actions? Recently, I heard from one foreign minister I've met. We did everything we could and nothing worked. There was frustration and fatigue in his voice, unfortunately. But Belarusians can't say we did everything we could and nothing worked. We cannot go home. Our home is taken from us. And until we get it back, we will not stop. Ladies and gentlemen, supporting democracy, supporting Belarusians is a process, not a one-time action. The international community is much more powerful than it pretends to be. For the last 18 months, I have been trying to understand why the democracies of the world are so reluctant. Taken together, they are the most powerful force in the world today. Their economies are vast. They have enormous wealth, expertise, and power, both soft and hard, and many brilliant, charismatic leaders. Many of them are here today. Leaders that really could defeat dictatorships if only they set their minds to it. If only they realized that the fight for our freedom is the fight for their own freedom too. I'm not an experienced politician, but I'm not naive either. And I truly believe in the power of international institutions and our democratic community. Perhaps I believe in them more than you do. But this belief comes from the bottom of my heart, the heart of a mother, a wife, but also a Belarusian who patiently desires her country and its people to be free. Dear friends, let me put it in simple words. Imagine that your neighbor is an abuser. You can't ignore him.
but also you cannot change his ways. So what can you do? You can try to appease him or try to satisfy his demands, but that will only make the abuser feel that he can control you, that he can manipulate you. Because if you are accommodating, you lose ground. 27 years of oppression taught us that appeasement never works. If you give him an inch, he will take a mile. Let me be clear, dictators cannot be re-educated. On an individual level, when we see an abuser, we know what the right thing to do is send a collective message loud and clear that such behavior will have punitive consequences. This abusive neighbor is a problem for the whole neighborhood, not only for the left or right side. Why then does the world do so little when it comes to the abuse going on just across the border in neighboring Belarus? And what hope is there for any of us if we cannot stand up together for our own values? Ladies and gentlemen, I propose that we make next year a year of concentrated action, the year that democracies push back and reclaim the initiative. To topple dictatorships, we may not need a hurricane. It's not what we Belarusians are asking for. Just give us the right gust of wind from just the right direction at just the right moment. Because as we know, dictatorships seem all-powerful until suddenly they are not. They are trees that can grow tall and wide, but their roots are always shallow. Dear ladies and gentlemen, I feel proud of my fellow Belarusians. Our struggle continues. Belarusians fight with dictators with dedication and pride, despite terror and fear. And I also feel optimistic. We have a new quality of Belarus society. People are self-organized and determined. They don't rely on someone anymore. They act themselves. They create structures that will become foundations of a new Belarus. They develop reforms, distribute self-published newspapers, fundraise to support those in need and each other. We can shape the future of democratic Belarus now, and we rely on your help, but also your consistency. Thank you, and живи Беларусь! Живі вічно, хочеться сказати. Ну, ось такое агульне 7 хвилин промова. Канешне, як правильно піша, пакуль рашку не нагнуць, Беларусь не звольнится от Луки. Я хотела бы зазначить, что тут мова шла не про диктатора, а про диктатуры агулом. Тому мне падаецца, что посыл такой сабе. Я хотела бы побачить там больше эмоций. Я не критикую яе. Шмат хто сёння крытыкуе, але я не буду гэтым займацца, таму што быць прадстаўніком на такім узроўні, мне падаецца, гэта вельмі годна. Я дзякую хаця б за тое, што яна дацягнулася да такой пляцоўкі. Гэта важліва. Пытанне барацьбы, яшчэ раз скажу, гэта вось тут. Гэта залежыць ад нас. Я у сваёй працы не кіруюся ад суфлёра. У мяне няма чалавека, які кажа, што мне рабіць. І сярод актывістаў велічэзная колькасць такіх людзей насамрэч. Мы робім тое, што мы лічым неабходным рабіць. Вось сёння там займаюсь бежанцамі, або у канферэнцыі па палітвязнях, або распрацоўваю праекты, або працую па прыватных праектах, або займаюся мерчам, якой патрэбен будзе каналу.
Гэта класна. Беларусы зараз гуртуюцца насамрэч. Беларусы шмат хто з іх робіць тое, што яны лічаць неабходным. Без зовнішняга кіравання. Таму хто яе акружае, то вось пытанне. Я разумею, Тетяна, пра што вы кажаце. Я не падтрымліваю гэту гоп-каманду, шчыра кажу. Яны мне брыдкія не менш за тых же Латушак, Кавальковых і ўсіх рэшта. Гэта не тая каманда, якую я буду падтрымліваць. Але я кажу, што неабходна сітуацыйна глядзець, што адбываецца, сябры. Ну, нельга крытыкаваць чалавека, якой дацягнуўся да такога ўзроўню. Гэта цудоўна, насамрэч. То бок, я па парэ ведаю, да, у беларускіх пытаннях парэ прадстаўляе Алексей Гончаренко. Тут на саміце Беларусь прадстаўляла беларуска. Я не кажу, што Алексей дрэнна прадстаўляе Беларусь. Але я, мабыць, хацела бы пабачыць спіч Ціхановскай, якой бы не ўступаў спічу Алексея Гончаренко. Таму што як гэта робіць ён на міжнародных пляцоўках, гэтаму патрэбна вучыцца. Таму што спічы Гончаренка, яны заўсёды, яны з сэрца ідуць. Гэта адчуваецца. Я зараз не кажу там, я не прыхільніца яго, я проста паважаю гэтага чалавека, яму ўдзячна, што ён прадстаўляе нашы інтарэсы на міжнародных пляцоўках. І вось тут важліва, што сёння Беларусь прадстаўлялі не прадстаўнікі іншых краінаў, а Беларусь. Але хацелася, каб вось гэта Беларусь сказала не вось той беларускі, такой, ведаеце, суфлёрскі. Вось напісалі папер, тэкст, і ідзе вось надыктоўка. Хацелася, каб гэта крычала сэрца. Мне гэта б троху не хапіла. Не хапіла веры ў тое, што кажуць. Просто я пабачыла чалавека, якой чытае тэкст. Безэмацыйна, абсалютна. Зараз мы паслухаем зноў-такі зліў кіберпартызанаў, і вы зразумееце, пра што я кажу. Мне не хапіла драйву у спічы. Я не магу крытыкаваць, таму што я не была на яе месцы, я не ведаю, мабыць, я б там сядзела, у мяне трусіліся бы рукі і цеклі бы слёзы, я увогуле проста маргала на камеру, не ведаючы, што сказаць ад страху. Таму што гэта велічэзная суполка, міжнародная суполка, дзе сабраліся дзейсна лідары сусветных краінаў. Таму тут я не крытыкую. Я выключна кажу пра тое, чаго мне не хапіла. Мне не хапіла емоції. Ну, виглядала вона достойно, але Білоруси вирішили почути, вони ще хотіли почути. Ну, мабуть. Кожен для себе зазначив, відзначив. Я кажу, мені не хапіло серця, мені не хапіло емоцій. Тому що ми проживаємо гэта ўсё штодня, і, ну, скажем так, про палітвязняў без слёз распавядаць гэта цяжка, вельмі. Яны заўсёды выклікаюць слёзы, як і загінутыя. Таму я кажу, мне трошки гэтага не хапіла, конечно. У той же час, міжнародныя навіны. Супольнасць, кажу, прабачце. Супраць начальнікаў ізалятара на Акрэсціна ў Мінску Дзярждэпартамент ЗША увёў санкцыі. Гэта павязана з парушэннем імі правоў чалавека. Пра гэта напісана ў апублікаванай у пятніцу пісьмовай заяве дзяржсакратара Энтані Блінкена. Гаворка ідзе аб катаваннях і жорсткім абыходжанні, бесчалавечным і прыніжаючым годнасць звароце, а таксама пакаранні затрыманых пасля фальсіфікацыі прэзідэнцкіх выбараў у жніўні 2020 году, у якіх па меркаваннях Вашынгтону гэтыя людзі прымалі ўдзел. Таксама Польша будзе патрабаваць закрыццё газаправода «Паўночны поток-2». Пра гэта заявіў міністр замежных справаў Польшы Збігнеў Рау на сустрэчы з кіраўніком МЗС Германії Анналеной Бербок. Новы ўрад Германії будзе самым жорсткім прыхільнікам санкцый. Нядаўна уступіўшы на пасаду канцлера Олаф Шольц выказаўся аб самым фанатычным адепце секты святога Легітымія. Цытата.
Цалкам зразумела, што дыктатар у Беларусі, а інакш яго назваць нельга, не мае легітымнасці з боку ўласнага насельніцтва і паспрабаваў з дапамогай бежанцаў аказаць ціск. Кіраўнік МУС Германії Нэнсі Фезер назвала дзеянні беларускага сатрапа скандальнымі і бесчалавечнымі. Яна заявіла, што Лукашенко эксплуатуе людзей, якія знаходзяцца ў гаротным становішчы дзеля дасягнення ўнутрапалітычных мэтаў. Няма сумневаў, што калі ў Еўропе Лукашенко называюць дыктатарам з самых высокіх трыбун, то пра ніякае прызнання не можа быць і гаворкі. Усе разумеюць, што з тыранаў, які захапіў уладу, трэба размаўляць толькі на мове сілы. Я згодна поўнасцю, яшчэ на Маскале бы наклалі санкцыі, было б цудоўна. Працуем. Велічэзны блок па самалёту Ryanair, якой, я нагадаю, ляцеў з Грэцыі ў Літву. Ён быў пасаджаны прымусова на тэрыторыю Рэспублікі Беларусь, і з борта быў зняты Роман Пратасевіч, якой не выклікае зараз таксама ніякіх эмоцыяў, як бы ён не распавядаў пра свае дрэннае становішча. Вельмі шчырыя усмешкі на прапаганду НТВ сведчаць пра тое, што напэўна, так павінна было стаць. І так. Польская прокуратура абвергла хлусню сінепалага тэрарыста. У рамках расследавання аб прымусовай пасады самалёта Ryanair у Мінску польская прокуратура агучыла папярэднія вынікі. Заява аб мінаванні было ілжывым, на борце не было ніякай бомбы, жыццю і здароўю пасажырах нічога не пагражала. У дыспетчарскай кабіне знаходзіўся супрацоўнік КДБ, які курыраваў увесь працэс захопу паветранага судна. Усе дзеянні экстранных службаў і супрацоўнікаў аэрапорта паказвалі тое, што адсутнічае якая-небудзь пагроза. Такім чынам, следства прыходзіць да высновы, што паведамленне аб неіснуючай бомбе было толькі падставай дзеля таго, каб пасадзіць самалёт і захапіць палітычнага дысідэнта, а ўся аперацыя была арганізаваная КДБ. Прэс-сакратар польскіх спецслужбаў даў каментар Белсату, у якім падрабязна абвяргае афіцыйныя заявы рэжыму, які адмаўляе сваё дачыненне да акта міжнароднага тэрарызму. Татушка крокодилов, вітаю вас. Цікаві у нас з'являються люди. Вітаю. Леол пише, США виділила мільярд долярів на боротьбу з диктаторськими країнами. Буслам треба з гэтага гранту, нам на землю так само. Давайте дапаможем спачатку буслам распаўсюдзіць інфармацыю, якую яны надаюць. Таму і далучаем зараз сетку каналаў, цэлая сетка каналаў, зараз беларускія прапагандоны, хто мяне глядзіць, і беларускія чкі даведаюцца, што мы стварылі цэлую сетку каналаў, якая зараз будзе дапамагаць буслам ДНС і супраціў. Экстрэмісты нашы ўсё, я нагадываю, я эканамічная тэрарыстка па меркаваннях Балбатэ, таму нам страчаць ужо няма чаго, будзем дапамагаць адзін аднаму, бароцца за Беларусь і, канешне, у будучыні створваць новую прыгожую Беларусь, дэмакратычную і без чарнашмотачнікаў, лубазіку і прочай навалачы, якая хутчэй за ўсё будзе развлекаць сваімі прыватнымі танцамі кагосьці на Расіі. Я звярнулася да сайту дзяржаўных службаў Польшчы, каб прачытаць афіцыйныя дадзеныя па самалёту Ryanair, і вось што яны пішуць. Агентство ўнутрэнняй бяспекі пад наглядам прокуратуры праводзіць расследаванне па факце вымушанай пасадкі 23 траўня 2021 года у аэрапорце Мінска рэйсу Ryanair з Афін у Вільню з Романом Пратасевічам на борце. У ходзе расследавання былі заслуханы некаторыя пасажыры і прадстаўнікі авіякампаніяў. Агледжаны самалёт, прааналізаваны запісы і сабраны іншыя доказы. У ходзе судовага разбору таксама былі сабраныя справаздачы і матэрыялы ад непасрэднага сведкі дзеянняў, распачатых у той дзень на дыспетчарскай у Мінску.
Доказы паказваюць, што 23 траўня афіцэр беларускага КДБ прысутнічаў у аперацыйным пакоі падчас працы ў вышкі кіравання паветраным рухам. У ключавы момант ён узяў пад кантроль працу авіядыспетчара. Ён даў інструкцыі супрацоўніку, які кантактаваў з пілотам. Менавіта афіцэр аддаваў каманду і прымаў рашэнне наконт высадкі ў Мінску. У той самы час афіцэр КДБ падтрымліваў тэлефонныя кантакты з кімсьці, каму ён паведамляў пра тое, што адбывалася з самалётам. Варта падкрэсліць, што ўзяцце пад кантроль дыспетчарскай вышкі агентам спецслужбаў – гэта нешта беспрэцэдэнтнае, якое выходзіць за рамкі правілаў і практыкі. Дзякуючы аперацыям, праведзеным падчас польскага расследавання, ход падзей у мінскім аэрапорце быў устаноўлены і задакументаваны. Таксама было ўстаноўлена, што падчас палёту не было пагрозы выбуху бомбы, што пацвярджаецца тым фактам, што першая інфармацыя аб пагрозе была прадстаўлена пілоту да адпраўкі электроннага ліста і аб якім гаварылася падчас размовы. Меркаваныя выбуховыя рэчы на борце. Таксама дзеянні ў аэрапорты Мінскі, у тым ліку праводзены экстранных службаў і супрацоўнікаў аэрапорта, указвалі на адсутнасць пагрозы, аб якой дыспетчарская служба праінфармавала пілота. Уся сітуацыя была справакавана беларускім бокам для высадкі дысідэнта ў Мінску. Мы сутыкнуліся з аперацыяй рэжыму Александра Лукашэнкі, які, дзякуючы апісаным дзеянням, у тым ліку пагрозам і тэрарызму пілоту, здзейсніў вымушаную пасадку грамадскага самалёта з мэтай затрымання дысідэнта, які знаходзіўся на борце. У межах гэтай аперацыі беларускіх спецслужбам стваралася ўражанне, што існуе пагроза выбуху грамадзянскага самалёта. Польскія спецслужбы апублікавалі запіс з кабіны дыспетчара ў момант пасадкі Боінга РНР. Мы паслухаем шматочак невялічкі, таму што агулам цягнецца, мне падаецца, блізка 10 хвілін, але я ўзяла асноўны шматок, дзе можна пачуць тыя наказы, якія надаваліся падчас знаходжання чэкіста ў пакоях авіядыспетчара. У кабінеце дыспетчара знаходзіўся агент КДБ, які загадаў яму змяніць пра бомбу, якая нібыта знаходзіцца на борце самалёта, каб пасадзіць Боінг з Пратасевічам у Менску. На запісе выразна чуваць, як дыспетчар пытаецца ўвыбісці, што яму казаць. Цытата. Дыспетчар. Код паведамлення жоўты ці чырвоны? Гэбіст. Ну, чырвоны, скажы, чырвоны. Чарговая хлусня хітразачоснага псіхапата вскрыта. Гэты запіс зойме асаблівае месца ў тоўстай тэчцы доказаў для будучага трыбуналу. Давайте паслухаем расшифроўку авіядыспетчара, якую надаў польскі бок. Інформація о ładunku wybuchowym. Romeo 1 Tango Zulu. For your information, we have information from special services that you have bomb on board and that can be activated over Vilnius airspace. Продолжай, чтобы быстрее. Romeo 1 Tango Zulu, and for security reasons, we recommend you to land and inform Mike Sierra. This recommendation to the alert to Minsk, where did it come from? Where did it come from a company? Did it come from departure airport authorities or arrival airport authorities? Только наша рекомендация. Romeo 1 Tango Zulu, this is our recommendation. Can you say again? Romeo 1 Tango Zulu, this is our recommendation. Na pytanie pilota o to, skąd pochodzi ta wiedza, oficer poinstruował kontrolera, że od służb specjalnych i że na lotniska europejskie został rozesłany e-mail z informacją o ładunku wybuchowym znajdującym się na pokładzie samolotu SPRSM, którego eksplozja miałaby nastąpić w przestrzeni powietrznej nad Wilnem. Oficer poinstruował również kontrolera, którego pilot pytał o kod zagrożenia, że jest to kod czerwony. Romeo 1 Tango Zulu, advance your decision, please. I need to ask you a question. What is the code of the tracking? Green, yellow, or amber, or red? Стендбай. Он говорит код сообщения желтый или красный. По нашей силе красный, пускай красный. Romeo 1 Tango Zulu, they say code is red. Вось так, поўную версію можна паглядзець на
сайте Держслужба у Польшчы. Я не стала ўключаць усё, тому што патрэбна, напэўна, перакласці, калі будзе час, і надаць беларускамоўную версію, напрыклад. Мне падаецца так. Так, я не памятаю, што гэта такое. Все, я уже згадала, што гэта такое, мы уже глядзелі. Зараз я хацела бы звярнуць увагу на тое, што быў апублікаваны зліў кіберпартызанаў, і я хацела бы, нічога не зразумеў, але знаю, що НПЛО. Мова ідзе за ўзровень бяспекі і небяспекі. Чырвоны ўзровень у авіядыспетчераў – гэта максімальная пагроза тэрарыстычнай атакі. Я калі расшифрую польскі бок, тому што польская мова, даваць на канал польскамоўны варыянт, калі можна зрабіць беларускамоўны, мабыць, калі паспею да заўтра, да паслязаўтра гэта расшифраваць, мы дадзім гэта на наш канал і ўжо з перакладам атрымаем больш такую поўную інфармацыю. Просто сёння часу не было, гэта сённяшняя публікацыя, я ўзяла маленечкі шматочак вось такіх самых, напэўна, яскравых момантаў, якія былі агучаныя ў інтэрв'ю. То бок па той інфармацыю, якую мы атрымалі непасрэдна з інфармацыйных крыніцаў. Зараз я хацела бы, каб вы праслухалі Сергея Ціхановскага, якой знаходзіцца ў СІЗА. Гэта яго размова з адвакатам, і мы абмяркуем гэта пасля таго, як паслухаем. Делаем все возможное, чтобы скорее вы все вышли. Вот не знаю, как долго это может продлиться, но надеемся, что очень скоро. Делаем все, что все необходимое и по изменению ситуации в республике. Вот я держусь только благодаря белорусам. Знаю, что отступать мы не можем. И никогда этого не сделаем, пока вы все не будете освобождены, пока не добьемся новых выборов. Как и было, да, в программе заявлено. Как там? Макрона видел? Хорошие люди. Да, поддерживают нас. Поддерживают нас, не признают легитимность одного человека. Верят в нашу победу, потому что наше дело правое, скажем так. Это хорошо. Но я думаю, что нормально все будет. Я тоже так думаю. Может быть, тебя уже где-то встречать? Нет. Ну, надо как-то жестче быть. Я вообще, у меня один из вопросов, что конкретно делается, чтобы политзаключенные вышли. У меня к Свете вопрос. Конкретно что делается, чтобы вышли? Не вот это все, да, все это политическая борьба, я все понимаю. Я даже молчал 3 месяца. Окей, что конкретно делается? У меня сейчас вопрос есть. Что бы вы посоветовали? Я ничего не могу, мы через юриста общаемся. Я просто, что они конкретно делают для этого? У меня серьезный вопрос. Имеется в виду, и она скажет, все, что мы делаем... Это все для этого, да? Ну, я как-то не считал мысль, что это результат нужен. Я же вообще предприниматель, и я всегда работаю на результат какой-то. Если вот эта вся работа какая-то делается, нет результата, она мне не нужна, такая работа, понимаете, как предприниматель.
понимаю. Так сказать? Нет, я с работников со своих спрашиваю результат. Мне не важно, что они сделали для этого, понимаете? Мне нужно, чтобы они это сделали. Значит, надо делать что-то другое. Вот такой мысль, да? Если это ни к чему не приводит. Я так думаю, что никто ни с кем не разговаривает, там, никак вообще нигде. В смысле? Ну, чтобы решался этот вопрос, никаких движений конкретных направленных вопросов нет. Ну, если с моего прошлого опыта, вам интересно услышать, то на самом деле это вопрос освобождения политзаключенных, он не решается не в момент конфликта, к сожалению, понимаете, поэтому вряд ли, и в этот раз, тогда, когда полный разрыв между Западом, обществом, властью и так далее. Неправильно делать. Надо было, вот когда тот же Халей, когда остановился, надо было не 3 требования, не 4, а одно, но которое, в принципе, они могли выполнить. Выпустить политзаключенных. А потом с нами, когда бы мы вышли, им уже было вообще очень трудно дальше разговаривать. И дальше Халей... так поэтому... Да, но оно одно маленькое, а 4 уже труднее выполнить, чем одно, понимаете? И это было тупиково, все, он не выполнил. Но другое дело, что за это требование не стал бы Халей бастовать. Ему надо было объяснить, что требование 4, но сейчас сначала одно. Они, когда, даже, понимаете, заводы встали за пытки. Понимаете? Только из-за этого. И пытки заключенные связаны. И когда под эту трубку они могли бы вот так сказать. Когда пытки прекратились, прекратилось и вот это вот возмущение. Понимаете? Поэтому вряд ли, объективно стоит рассчитывать на то, что ваша персона, волнует рабочего Беларусь-Калия, чтобы он захотел из-за этого, работать. Я не говорю про себя. Надо было связать пытки с заключенными, а заключенных с политзаключенными. В один такой месседж. И был шанс тогда. Назад уже не вернешься. Я просто сейчас говорю, как может быть. Вы считаете, что ошибка совершена? Мне так кажется. Ошибка совершена в том, что я не знаю, что делается, чтобы вышли политзаключенные. Просто я не знаю вообще, что делается. Я вам говорю, что делаться может в разное время разное. Вот то, что можно реально сделать. На 10 дней задержали всего лишь. Не по уголовному, на 10 дней. Вот они стоят конкретно с плакатами. Потому что это их друзья. На что друзей нету? Давайте, кто пусть выйдет, вот это я передам. Нет, я не знаю. А кто в смысле, вообще из тюрьмы или что? Или нет, кто за вас выйдет, да. Не надо мне, это суд у меня кто-то выходил. Я же не один там. Выходили и на ступеньки КГБ, и под ваше СИЗО выходили, кричали, выпускай. Это же совсем буквально несколько дней прошло, пару недель. Конкретно за вас. Разве вы это не считали, не увидели? Меня же не выпустили. Вас не выпустили. Вас не выпустят из-за того, что будут кричать под стенами СИЗО. Потому что понимаешь, что если вы выйдете, то все остальное будет еще хуже. Вы именно поэтому, чтобы вас не пускать на СИЗО. Какая логика им? Какой им резон вас выпускать сейчас? Какой резон мне Тут пускать? хотя бы, Там тоже не там было хоть резона. бы харакири все придут, сделают на площади, вас не убедят. Убедят только некие объективные экономические вещи. В данном моменте вообще о них вопрос пока не идет. Вот нужно поставить вопрос отключения от свифта и европейской платежной системы есть. Пока... Это серьезный вопрос. Хорошо, в Европарламенте прям нужно говорить. Прям отключайте и все. Мы вас умоляем просто. А то они там собираются деньги со счетов снимать. Это все ерунда, налоги не платить. Отключить от платежной системы все. И пусть идет в Россию, и Украину пускай тоже. Мы Крым признаем все украинским, 100%. Я разочаровался в этих россиянах. Я в шоке, что такое можно делать. Раздушим лукашистскую гадину. Вось такой месседж Сергея Ціхановскага. Гэта тое, пра што мы крычым
ломімся вось гэтыя зачыненыя дзверы. Нас не чуюць. Нас гэта актывістаў, якія нагадваюць, што першы пункт, якой павінен быць выкананы, без беларускіх патрыётаў ўсё бессэнсоўна рабіць. Палітвязні павінны быць як можна хутчэй вызвалены. Што дзеля гэтага рабіць? Ну, мы ўжо казалі пра санкцыйную палітыку 100-500 разоў. Санкцыі пачалі ўводзіць не таму, што затрымалі Статкевіча, Ціхановскага, шэрага кота, купа нашых знаёмых, купа нашых друзей сядзіць. Санкцыі пачалі вводзіць за акт міжнароднага тэрарызму. А ніводны стрым не праходзіць без тэмы палітычных зняволеных. Важлівасць гэтага пытання я ўжо проста не ведаю, як удалбліваць. Наколькі гэта патрэбна. За кратамі знаходзяцца людзі, у якіх ёсць каманды патрыётаў. Мы таксама павязаны па руках і па нагах, таму што ў нас там заручнікі. Але ніхто з нас не кажа, што... Ну, я на сваім прыкладзе зноўку кажу, Мікалай Статкевіч знаходзіцца за кратамі, Сергей Спарыч знаходзіцца за кратамі, Афнагіль Женя знаходзіцца, Дзіма Казлоў, Андрусь Войніч, купа нашых людзей. Гэты спіс, якой я могу працягваць бясконца. Мы працуем заради іх. Я не магу не выйсці з плакатам без іх. Я не магу не выйсці без сцяга. Мне падаецца, замест белай вопраткі і кветак умова размовы можа быць толькі адна. Вы вводзіце санкцыі, мы даем гарантыю, што Беларусь будзе дэмакратычнай. Ці вам патрэбна гэтая выбухоўка ў цэнтры Еўропы з дэбілам у галаве? Я не ведаю, якімі яшчэ інструментамі карыстацца, каб пачулі тых, каго яны лічаць, ужо на ўзроўні ворагу. Мне так падабаюцца гэтыя лашчоныя дыпламаты. Вы не кажаце пра будучыню Беларусі. Вы заняты сваімі прыватнымі кішэнямі. Брыдка глядзець. Я вельмі спадзяюся, што будзе праслушка Статкевіча, а відавочна, што ў гэтым пытанні мы працуем. Пакуль няма праслушкі Статкевіча, я хацела бы зачытаць вам артыкул і скончыць ім ужо гэты доўгі стрым. Называецца артыкул «Разважанні беларускага лідара». Я дзякую сайту Харты 97 за надання такой, на мой погляд, бескаштоўнай інфармацыі. Вызнання Ціхановскім Крыма украінскім – гэта вось той маленькі крок аздараўлення нацыі. Я хачу, каб кожны беларус гэта разумеў. Пакуль вы не адчуеце, што агрэсія – гэта агрэсія, і ў дачыненні любой краіны яна з'яўляецца агрэсіяй, і што калі краіна-агрэсар дрэнна ставіцца да адной краіны, то да вас яна будзе ставіцца неяк па-іншаму, чакаць не патрэбна. Цешыць сябе ілюзіямі, што маскалі палюбяць беларусаў у тым выглядзе, у якім яны існуюць, чытайце Андрэя Саннікава. Ён вельмі годны тэкст напісаў. Лідар беларускай апазіцыі, палітычны вязень Мікола Статкевіч даслаў з турмы артыкул. Сайт Харты 97 друкуе яго цалкам. Цытата. Шмат каго з нас цікавіць сэнс чалавечага жыцця. Навошта мы з'явіліся на свет? Навошта нашае існаванне і смерць? Нейкі ж сэнс ва ўсім гэтым павінен быць. Водгукі спробаў зразумець яго адчуваюцца нават тут, за кратамі. У лістах з пытаннямі маладых людзей, у кнігах чытаю.
З рэпрадуктара над дзвярымі камеры перыядычна гучаць выхаваўчыя лекцыі ад турэмнага распарадку да апісання заразных хваробаў. Сярод гэтых лекцый жаночы голас актывіста, сярод гэтых лекцыяў жаночы голас адрывіста, пастаянна блытаючы націскі ў словах, чытае даволі змястоўны рэферат пра сэнс чалавечага жыцця. І пералічвае такую вялікую колькасць варыянтаў адказу на гэтае пытанне, што у іх лёгка заблытацца. Я адмовіўся ад удзелу ў судзе у косках нада мной, што ўжо колькі месяцаў ідзе недзе паблізу. Часу ў мяне багата, таму паспрабую ўнесці хоць нейкую яснасць у складанні і важнае для многіх пытанне. Не, я не збіраюся даваць на яго свой унікальны адказ, бо варыянтаў адказу і так шмат. Але паспрабую неяк упарадкаваць, класіфікаваць магчымыя сэнсы жыцця адносна людзей, а таксама людзей адносна розных тыпаў сэнсаў жыцця. Любая класіфікацыя умоўная. Гэта заўсёды спрэчанне, якое яно дазваляе лепей зразумець само пытанне. Артыкул 1. Чаму сэнсы жыцця, а не сэнс? У нармальным чалавечым жыцці не можа быць толькі аднаго сэнсу. Па-першае, яно напоўнена шматлікім унутранымі сэнсамі, заснаванымі на пачуццях, эмоцыях, інстынктах. Напрыклад, каханне, любові да блізкіх, жыцця, прыроды, мастацтва, а таксама і нянавісці, свапнасці, страху, голаду. Па-другое, чалавек ніколі не існуе сам па сабе. Ён заўсёды ўлучаны ў сістэмы больш высокага парадку, як матэрыяльныя, так і яўныя. Ад сусвету і рэлігіі да сям'і, традыцыі, асяродку. Для кожнай з іх, так і для асобных частак гэтых сістэмаў існаванне чалавека мае сваё прызначэнне, свой адметны сэнс. Вонкавы свет яўна ці неяўна прапануе ці навязвае нам такія сэнсы ў якасці сэнсаў нашага жыцця. І мы, свядома ці несвядома, прымаем, адчыняем ці ігнаруем гэтыя прапановы. Такім чынам можна вызначыць сярод мноства магчымасцяў сэнсаў чалавечага жыцця іх наступныя віды: унутраныя, прапануемыя і прынятыя. Калі ж нехта і бачыць у сваім жыцці толькі нейкі адзін сэнс, адрынаючы астатнія, то гэта хутчэй паталогія, чым норма. Напрыклад, для наркамана адзіны сэнс яго існавання – любым коштам здабыць і прыняць дозу наркотыка. Для маньяка задаволіць свае хворыя жаданні з аб'ектам маніі, якім для некаторых можа быць падпільнаватыя жанчыны, а для некага і падпарадкаваны народ. Артыкул 2. Прапануемыя нам звонку сэнсы жыцця. Жыццё, прырода, нацыя, дзяржава, царква, ідэалогія, сістэмы каштоўнасцяў, бізнес, начальнікі на працы, грамадскія аб'яднанні, бацькі, сужанцы, дзеці, сябры. Для кожнага з іх нашае існаванне мае сваё адметнае, патрэбнае ім прызначэнне, свой неабходны ім сэнс. І гэтыя сэнсы прапануюцца нам, яўна ці неяўна, у якасці сэнсаў нашага жыцця. Падзелім іх на 3 тыпы. Першы тып – сэнсы абавязкі. У выглядзе законаў, інструкцыяў, зазвычаяў, маральных нормаў, іх фармулююцца дзяржавамі, розныя адміністрацыйныя і эканамічныя структуры, традыцыі, соцыум. Напрыклад, дзяржава бачыць нас падаткаплацельшчыкамі і законапаслухмянымі грамадзянамі. Іншым разам салдатам і афармляе гэта ў выглядзе абавязковых для выканання законаў. Правячая групоўка ў недэмакратычнай краіне бачыць абавязкам яе жыхароў быць кармавой базай для ўладаў. Другое. Асабістыя сэнсы жыцця. Яны звязаныя з уласнымі патрэбамі чалавека і яго атачэння. Іх зазвычай стымулююць нашыя блізкія, якія бачаць нашае прызначэнне ў тым, каб быць для іх крыніцай ці аб'ектам кахання, любові, клопату, бяспекі, павагі, гонару, дабрабыту і грошаў. Таксама крыніца асабістых сэнсаў, асяродак, масавая культура, стэрэатыпы сацыяльнага слою. І трэцяе, вышэйшыя сэнсы жыцця. Яны скіраваны на высокія каштоўнасці, на агульныя справы і чалавечыя супольнасці, з якімі адцямляе сябе асоба.
Гэтыя сэнсы прапануюцца рэлігіямі, сістэмамі каштоўнасцяў, ідэалогіямі і гістарычнымі сучаснымі прыкладамі аб'яднання людзей, культуры і мастацтва. Сэнсы жыцця, якія мы прымаем. Прыняць нейкі з прапанаваных вонкавым светам сэнсаў жыцця значыць зрабіць жыццёвымі мэтамі ці прызнаць іх сваімі абавязкамі, уласнымі. Якія з прапанаваных сэнсаў жыцця чалавек прымае залежыць ад ступеняў яго сацыяльнай актыўнасці і адказнасці. Генетычна і ў залежнасці ад выхавання людзі маюць розныя здольнасці да актыўнага жыцця, да самастойнага вызначэння яго мэтаў і розныя схільнасці пры выбары канкрэтных сэнсаў. Па ступенямі сацыяльнай актыўнасці і адказнасці людзей можна падзяліць на розныя групы. Падзел таго кшталту быў зроблены біблейскім эклезістам, які падзяляў людзей па іх сацыяльных якасцям на дзве групы – звычайных і мудрых. Доля першых – працаваць, есць, піць і весяліцца. Эклезіаст, прыводзіць прыклад мудрага бедняка, які ўратаваў свой горад ад ворага. Хоць, як сцвярджаюць даследчыкі, інтэлект сярэдняга чалавека зараз і змяншаецца, але ж шляхоў самарэалізацыі ў людзей стала нашмат болей, чым 2500 год таму. Таму увядзем яшчэ адну прамежкавую групу і падзелім людзей па ступеням сацыяльнай актыўнасці і адказнасці на 3 групы. Сацыяльна-пасіўная большасць – гэта людзі, зазвычайна, якія прымаюць на сябе толькі асабістыя, прыземлёныя сэнсы жыцця на аснове досведу свайго асяродку. Яны імкнуцца дасягнуць адпаведных метаў без рызыкі ў межах існуючых абставін ды звыклых жыццёвых схемаў. Зазвычай гэта шмат зарабляе, добра працаваць, уласная кватэра ці дом, сям'я, дзеці, не горш, чым у суседзяў і гэтак далей. Такія мэты і складаюць сэнсы жыцця сацыяльна-пасіўнай большасці. Пэўная частка гэтай групы ўвогуле жыве па інерцыі, па прынцыпе жыць, як набяжыць. Сэнсы жыцця ў большасці элементарныя. У скрайнім выпадку аж да знайсці грошаў, каб выпіць. Ёсць сацыяльна актыўная група. Гэта частка грамадства, якая складае ў ім некалькі дзесяткаў працэнтаў. Сацыяльна актыўныя людзі здольныя па сваёй энергіі і ўзроўню інтэлекта планаваць уласнае жыццё, ставіць далёкадасяжныя мэты і мэты скіраваныя працаваць дзеля іх дасягнення. Акрамя традыцыйных для сацыяльна-пасіўнай большасці асабістых мэтаў, яны прымаюць яшчэ і асабістыя мэты больш высокага парадку. Багацце, слава, кар'ерныя ці прафесійныя вышыні, самарэалізацыю ў любімай справе. Гэтыя мэты могуць істотна ўплываць на развіццё грамадства, зменьваць яго і нечым выходзіць за межы асабістых сэнсаў жыцця. Сацыяльна актыўныя людзі гатовыя да пэўнай рызыкі, да выхаду за рамкі традыцыйнага досведу. Зазвычай яны цэняць свабоду, якая неабходна ім дзеля рэалізацыі сваіх жыццёвых сэнсаў. У пэўных абставінах могуць ставіць вышэйшыя мэты, падтрымліваць перамены ў краіне, калі існуючае становішча перашкаджае іх самарэалізацыі ці глыбока закранае іх маральнае пачуццё. І група з высокай сацыяльнай адказнасцю. Яна складае ў грамадстве да некалькіх працэнтаў. Гэта людзі, якія акрамя натуральных, асабістых, вялікую значнасць надаюць вышэйшым сэнсам жыцця. Яны, хутчэй за ўсё, генетычна надзеленыя моцным пачуццём прыналежнасці да супольнасці, з якой сябе адсямелююць і адказныя за яе лёс. Яны гатовыя да асабістых ахвяраў дзеля вышэйшых каштоўнасцяў, свабоды, справядлівасці, салідарнасці, незалежнасці сваёй краіны. Дарэчы, у Беларусі людзей такога кшталту іх апаненты даволі трапна называюць свядомымі ці змагарамі. Чым больш маштаб супольнасці ад суседзяў па двару да чалавецтва, каштоўнасці, якой абараняе чалавек, тым больш яго маштаб як асобы. Артыкул 4. Неабходнасць груп рознай сацыяльнай актыўнасці.
Праведзены падзел грамадства на групы рознай сацыяльнай адказнасці і актыўнасці не сведчыць, што гэтыя людзі вышэйшых і ніжэйшых гатункаў. Прырода мудрая, яна запраграмавала пэўныя прапорцыі людзей розных псіхатыпаў і ступеняў адказнасці ў вялікіх чалавечых супольнасцях дзеля выжывання такіх супольнасцяў. Усё гэтыя групы важныя і неабходныя. Напрыклад, сацыяльна-пасіўная група забяспечвае захаванне, устойлівае існаванне і аднаўленне чалавечых супольнасцяў ад нацыі да працоўнага калектыву. Пэўны яе кансерватызм і асцярожнасць патрэбны, каб супольнасць у выніку барацьбе яе чальцоў за асабістыя поспехі ці высокія ідэі не была ўцягнута ў няспынныя канфлікты і захавала сябе, але залішае пасіўная супольнасць, вырашаная на стагнацыю і знікненне. Сацыяльна актыўная група забяспечвае прагрэс супольнасці, яе развіццё, канкурэнтаздольнасць. Група людзей з высокай сацыяльнай адказнасцю, не гледзячы на яе нешматлікасць, не менее важная за папярэдняя. Яна часта імкнецца захаваць баланс інтарэсаў розных груп дзеля інтарэсаў усёй супольнасці. Гэтая група набывае крытычна важнае значэнне пры пагрозе існаванню супольнасці. Напрыклад, у выпадку агрэсіі супраць краіны ці пры разладжанні ў ёй улады. Без свядомых краіна безабаронная ад такіх пагроз. Мужнасць, розум, стойкасць такіх людзей вызначаюць лёс нацыі. Артыкул 5. Упарадкаванне сэнсаў. Прыклад першы. Падчас Другой сусветнай вайны японцы сутыкнуліся з праблемай масавых уцекачоў англійскіх і амерыканскіх ваеннапалонных, што запатрабавала значных сілаў для іх аховы. Тады японцы вылучылі з агульнай масы ваеннапалонных 5% найбольш актыўных і няскораных, размясцілі асобна і ўзмацнілі ахоўвалі. Астатнія 95% ухоўваць перасталі. Уцёкі спыніліся. Падумайце, толькі 5% з ліку пераважна маладых, маючых баявы досвед мужчын ізалююць, і астатнія ператвараюцца ў пакорлівы стад. Прыклад другі. Калі кіроўная ў дзяржаве група узурпуе ўладу і ліквідуе дэмакратыю, першымі разумеюць згубнасць для краіны такога шляху і пачынаюць змаганне за свабоду грамадзяне з высокай сацыяльнай адказнасцю. Спачатку іх барацьба застаецца незразумелай большасцю, тым болей, што змагары адцягваюць на сябе значную частку рэсурсаў рэпрэсіўнай апарату рэжыма, запальваючы тым самым яго наступ на правы астатняй часткі грамадства. Але логіка аўтарытарызму непазбежна прыводзіць да згортвання і непалітычных свабод, перакрывае сацыяльна актыўным грамадствам магчымасць для рэалізацыі іх памкненняў, планаў, амбіцый. Незадаволеныя гэтым, яны пачынаюць пераходзіць у пасіўную апазіцыю да правячага рэжыму. Затым зазвычай у нас час эканамічная неэфектыўнасць аўтарытарных рэжымаў для краінаў хрысціянскай цывілізацыі прыводзіць да зніжэння дабрабыту насельніцтва. Тады ў пасіўную апазіцыю да рэжыма пераходзіць і сацыяльна-пасіўная большасць. Далейшае пагаршэнне сітуацыі ў краіне натхняе падтрымкай большасці і прыклад змагароў мабілізуе ўсю большую частку сацыяльна актыўнай групы да ўдзелу ў барацьбе за перамены. Адрынанне рэжыма робіцца агульнанародным. У такой сітуацыі адтэрмінаваць яго развал можа толькі значная матэрыяльная і маральная падтрымка з боку знешніх гульцоў. Суб'ектыўныя парады. Спадзяюся, што апісаныя мадэлі сэнсаў, мэта, вызначэння ў узаемадасягненні групаў рознай каштоўнасці, арыентацыі дапамогуць чытачу лепей зразумець людзей, грамадствы ды ў сябе ў ім. Напрыканцы, колькі парадаў па тэме. Першае. Свядома выбірай сваё жыццёвыя мэты, як сэнсы свайго жыцця. Плануй іх з улікам магчымасцяў пераходу ад адной мэты да другой у розных узроставых перыядах. Рыхтуй сябе да іх. Мэта скіравана, працуй дзеля іх. Другое. Пастаянна вывучай сябе. Сумленна ацэньвай свае перавагі і недахопы, улічвай іх пры выбары жыццёвых мэтаў і заняткаў.
Маю на ўвазе, што ад некаторых недахопаў можна пазбавіцца шляхам навучання ці трэніровак. Ну і трэцяе. Свет зараз змяняецца вельмі хутка. Улічваць прагнозы гэтых зменаў, каб абраны табой на пэўны перыяд жыцця занятак не стаў састарэлым і непатрэбным. Выбірай заняткі, якія падабаюцца табе, з якімі ты супадаеш унутрана. Шукай сваю справу. Калі не атрымаецца, або атрымліваецца мала ў каго, то шукай проста любімую справу. Прывучы сябе рэгулярна займацца фізкультурай, правільна харчуйся. Актыўнае чалавечае жыццё не такое ўжо і працяглае, каб грэбаваць магчымасць павялічваць яго на дзесяцігоддзі. Прымай у якасці ўласных жыццёвых сэнсаў тыя чалавечыя, грамадзянскія, маральныя абавязкі, якія адпавядаюць твайму пачуццю справядлівасці. Чалавецтва выжыла і развівалася дзякуючы салідарнасці супляменнікаў, палоў і пакаленняў. Ты прыйшоў нашмат на што гатовае. Не будзь няўдзячны і зрабіў свой внесак. Імкніся жыць у адпаведнасці са сваім маральным пачуццём і не ахвяры ўласнай годнасцю. Гэтыя якасці закладзеныя шмат каму з нас генетычна. Грыбуючы імі, тым ствараеш унутранае напружанне і запускаеш працэс унутрашняга самаразбурэння, якое праявіць сябе у фізічных і псіхічных хваробах, у неабходнасці алкагольнай ці наркатычнай кампенсацыі. Жыві поўным жыццём. Не занурвайся пастаянна ў нешта адно. Жыццё цудоўнае з многіх яго праявак. Карыстайся гэтым шыкоўным падарункам напоўніцу. Атрымліваць асалоду ад прыроды, мастацтва, чалавечых стасункаў. Улічваць, што для шчаслівых доўгатэрміновых стасункаў неабходна сумяшчальнасць карцін свету партнёраў. Напрыканцы жыцця людзі, якія захавалі мысленне, задаюць сабе пытанне: навошта я жыў? Адказаць на яго будзе прасцей, калі ты сваімі справамі зрабіў свет, хаця б вакол сябе істотна лепшым. Гэта істотна залежыць ад пачатковага стану і цаны, якую ты заплаціў. Напрыклад, калі ты змагаўся за свабоду падняволенай краіны рызыкаваў цяпер з-за гэтага, то табе ўжо будзе чым апраўдаць сваё існаванне на зямлі. І апошняе. Крытычна ўспрымаць парады па жыццёвым важным пытанням нават ад тых, каму давяраеш. Бо кожны чалавек мерае па сабе. А людзі розныя і меркі ўсіх розныя, могуць не супадаць з табой. Жыві сваё жыццё, а не чужое. Гэта парада тычыцца і вышэй прыведзеных парадаў. Вось так. На гэтай цудоўнай ноце я надам гэты тэкст пад гэтым відэа літаральна зараз. Дзякуй, Нарыль Ол. Ніколі не сумняваўся, што шляхціча, акрамя годнасці, ёсць і розум. Хоць адно без другога амаль немагчыма. Ілоначка, вітаю вас. Прывітанне, родненькія. Раймонда, дзякуе, піша. Раймонда пабег, я так разумею. Андрей Леля, вітанечка. Дабранач спадарства, дзякуй, Раймонда. Мабыць, пабачыце. На гэтай цудоўнай ноце з Мікалаем Статкевічам відавочна я буду яшчэ не адзін раз вчытвацца ў гэты тэкст, таму што гэта вось такой месседж з-за кратаў. Я рада, што ён патрапіў на волю. Жывіце ладу сваім сумленнем. Слухайце сябе, прыслухоўвайцеся да сябе, верце сябе. Гэта першапачатковыя базавыя рэчы, якія намі кіруюць. Гэта нашыя хвылі, якія намі, напэўна, нас накрываюць. Мяне накрываюць хвалі патрыятызму, гонару за мае нацыі. Вакол мяне гуртуюцца цудоўныя людзі. Сярод іх няма злачынцаў, няма людзей, у бок якіх ты хацеў бы глядзець і просто плеваць. Я ізалявала сябе ад такіх людзей, і маё атачэнне гэта лепшае, што магло падараваць мне жыццё.
Я вакол патрыётаў. Я вакол шчырых людзей. Сярод іх няма злачынцаў. І я лічу, што вось гэта галоўнае маё дасягненне. Калісьці моя мама сказала: Алена, ты не прымаеш друзей, сяброў сваіх. Ты іх абіраеш. Мне ў той час гэта было вельмі абразліва чуць ад яе, таму што абіраць людзей гэта неяк, на той час мне падавалася, што гэта не зусім правільна. Прымаць людзей неабходна такімі, якімі яны ёсць, не перавыхоўваюць. Мабыць, тады яна была права, я абіраю сабе сяброў. Я сачу за сваім жыццём, і дзейсна у маім атачэнні застаюцца людзі, выключна да якіх я стаўлюся з даверам. Людзей, напэўна, якім я давяраю нават сваё жыццё. І гэта ўжо неаднаразова было здзейснена. Таму слухайце сваё сэрца ў першую чаргу, але думайце галавой. Аналізуйце, звярніце ўвагу на беларускую гісторыю, на прыгажосць сваёй мовы. Калі вы гэта ўсё адчуеце ў сабе, вы будзеце здзівованыя, як вас цягне да роднай зямлі. Не ў зямлю, а да зямлі, і з'яўляецца жаданне рабіць яшчэ прыгажэй свет вакол сябе. Я дзякую лёсу, што зараз я абгорнута гэтай коўдрай добрых падзеяў і добрых людзей. Мабыць, я гэта заслужыла. Не ведаю. Жыццё пакажа. Я вам жадаю ўсяго самага лепшага. Верце ў сябе. Жывіце будучыню. І памятайце, пакуль жывуць беларусы, жыве Беларусь. І слава маёй Украіне. Дзякуй, сябры, што былі са мной. Павяртаемся хутка ў эфіры. Я жадаю вам усяго самого лепшего.